Увесці санкцыі супраць Беларусь-Калію і Мазырскага нафтаперапрацоўчага заводу ды правесці міжнародную канферэнцыю для пераадолення крызісу ў Беларусі. З гэткімі заклікамі Святлана Тихановская выступіла ў Кангрэсе ЗША. Вітаю, шаноўнае спадарства! У эфіры «Аб'ектыў», з вами Анастасія Русецкая і сёння ў выданні. Маці двоих детей за краты на 2 года. Ничего, что говорил адвокат, учтено не было. Решение судьи осталось точно таким же, как решил прокурор. Палітычныя суды працягваюцца. Пераслед за прынцыповую пазіцыю. Гарадзенскага архіепіскапа Артемія знялі з пасады. И так наши храмы очень сильно опустели с августа. И не по причине ковида. А сейчас, как мне кажется, все будет еще хуже. Ахова мяжы з войскам. Літва спыняе плынь нелегалаў з тэрыторыі Беларусі. Гэта ўжо вельмі мэтанакіраваная палітычная акцыя, калі ўсе праблемы, якія Беларусь магла вырашаць, она ўжо перастала вырашаць, каб штосьці дрэннае зрабіць Літве і іншым краінам Еўропы. 2 гады зняволення для маці 2 малалетніх дзяцей. У Берасці вынеслі прысуд Паліне Шарэндзе-Панасюк. Жанчыну паўгода трымаюць у следчым изолятары. Беларускія праваабаронцы прызналі яе палітзняволенай. Пра суды і ціск на вязняў Ірына Дарафейчук. 2 гады зняволення і 4,5 тысячы рублёў кампенсацыі маральнай шкоды 3 міліцыянтам. У суде Маскоўскага раёну Берасця агучылі вырак Паліне Шарэндзе-Панасюк. Актывістка назвала працэс палітычна матываваным. Я так понимаю, что это все согласовано с вертикалью власти нашей. Так что ничего, что говорил адвокат, учтено не было. Решение судьи осталось точно таким же, как решил прокурор. Суддзя Яўген Брэган прызнаў Паліну Шарэнду-Панасюк вінаватай у абразе прэзідэнта, абразе прадстаўніка ўлады і ў гвалце над працаўніком органаў унутраных справаў. Усяго пацярпелымі прызналі 7 міліцыянтаў. Забралі актывістку 3 студзеня, выламаўшы дзверы кватэры, якія яна адмовілася адчыніць міліцыянтам. Тыя прыйшлі праводзіць ператрус, звязаны з затрыманнем ейнага мужа Андрэя. В квартире был ребенок, 4-летний мальчик. Никто про это не сказал. Что он чувствовал? Муж Паліны Андрэй Шарэнда застаецца пад хатнім арыштам. Праваабаронцы прызналі яго палітвязнем. Олега Краўцова, фельчара хуткай дапамогі з Ліды, асудзілі на 3 гады пазбаўлення волі. Максім Філатаў прызнаў яго вінаватым у актыўных дзеяннях, што груба парушаюць грамадскі парадак. І ў наўмысным псаванні шляхоў злучэння. Нібыта ён абкручваў дротам рэйкі на чыгунцы, каб заблакаваць рух цягнікоў. Цягам 11 дзён не магла трапіць да палітвязня Рамана Пратасевіча ягоная адвакатка Інеса Аленская. Напярэдадні ж следчыя дзеянні з ім працягваліся 7 гадзінаў. Але распавесці падрабязнасці адвакатка не можа, бо дала падпіску аб неразгалошванні. Амаль месяц не мог спаткацца з абаронцам і Артём Анішчук, які адбывае пакаранне ў магілёўскай калоніі. Праз адваката ён змог паведаміць, што ўвесь час зазнае з боку адміністрацыі фізічны і псіхалагічны гвалт. К нему применялись пытки. Муж проглотил знак протеста, то, что его пытали, металлические какие-то предметы. Какие предметы, я об этом не знаю, мне адвокат не сообщал. И его увезли мужа на МРТ. Мы сделали МРТ и отвезли назад в этот же день в колонию. Артём Анішчук – адзін з 5 фігурантаў справы аб пашкоджанні аўтамабіля, які належыць жонцы міліцыянта. Яго пакаралі 2 гадамі пазбаўлення волі. У калоніі на яго завялі новую крымінальную справу паводле артыкулу 411 крымінальнага кодексу, абвінаваціўшы ў злосным непадпарадкаванні падрабаваннем адміністрацыі. Ему угрожали расправой с родственниками, в том числе пытали, чтобы он подписал статью либо 411, либо нападение на сотрудников. Под давлением мой муж подписал 411 статью. Никаких нарушений у него не было. Блогерку Вольгу Такарчук у жодзінскай турме до 14 чэрвеня змясцілі ў карцар. Яе бацькам паведамілі, што Вольга парушыла правілы ўнутранага распарадку. Маці 2 непаўнагадовых дзяцей Вольгу Такарчук затрымалі 19 траўня. На яе завялі крымінальную справу за паклёп абразу суддзі ды арганізацыю дзеянняў, што груба парушаюць грамадскі парадак.
Ірына Дарафейчук, Белсат. Як стала вядома, літаральна некалькі хвілінаў таму блогерка Вольга Такарчук абвесціла ў карцары галадоўку. І да іншых навінаў. Лукашенко падпісаў указ аб рэалізацыі калійных угнаенняў. Аднак пра што дакладна ідзе гаворка, можна толькі здагадвацца. З 7 пунктаў 5 засакрэчаныя. У 6-м пункце указу змяшчаецца інфармацыя наконт выплаты вывазнога мыта. Засакрэчаныя пункты ў пастанове Лукашэнкі аб экспарце калійных угнаенняў могуць з аднаго боку змяшчаць нейкія палажэнні аб тым, як пазбягаць санкцый, у прыватнасці выкарыстання нейкіх іншых трейдераў. Гэтак жа нельга выключаць, што і ў экспарце калійных угнаенняў ёсць нейкія палажэнні, якія парушаюць манаполію беларускай калійнай кампаніі, якая з'яўляецца фармальна паводле агульнага уяўлення дзяржаўным манапалістам на экспарт беларускіх калійных угнаенняў. Але цалкам верагодна, што з'явяцца і прыватныя трейдеры, якім гэтыя угнаенні будуць пастаўляцца паводле нізкай цаны, а розніца можа заставацца на афшорах. Калійныя угнаенні з'яўляюцца адной з ключавых крыніц беларускага экспарту. За першыя 4 месяцы года іх экспарт у грашовым выражэнні склаў $609 мільёнаў. Як паведамляе выданне Bloomberg, новыя санкцыі, якія цяпер рыхтуе еўразвяз, могуць закрануць менавіта калійную вытворчасць. Кіраўніцтва расійскай праваслаўнай царквы зняло з пасады высокапастаўленага і аўтарытэтнага святара, архіепіскапа Гарадзенскага і Ваўкавыскага Артемія. У жніўні ён выступіў супраць гвалту сілавікоў і фальсіфікацыі выбараў у Беларусі. Падрабязнасці палітычнага скандалу у маіх калегаў. Зняць з пасады архіепіскапа Гарадзенскага і Ваўкавыскага 8 чэрвеня вырашыў сінод беларускага экзархата праваслаўнай царквы. Ужо на наступны дзень на экстранным паседжанні сінода адстаўку пацвердзіў патрыярх РПЦ Кірыл. Артемія знялі з пасады па стане здароўя, але афіцыйная фармулёўка выклікае сумневы. Архіепіскап Артемій, ён адзіны, які выступіў з праваслаўных іерархаў супраць гвалту, супраць фальсіфікацыі і ўсе такога, што супярэчыць хрысціянскім каштоўнасцям. У снежні мінулага году, пасля таго, як беларуская праваслаўная царква атрымала папярэджанне ад ураду, яе кіраўнік мітрапаліт Веніямін патрабаваў ад гарадзенскай епархіі, цытата, «выконваць беларускае заканадаўства». Архіепіскап Артемій у казаннях заклікаў улады пакаяцца. Мы говорим, что совершается беззаконие. Наши люди превратились в зверей и терзают своих же братьев. К нам, священникам, приходят, рассказывают с глазами на глазах, что с моей дочкой делают. К нам приходят, рассказывают пожилые люди. На лавочке сидели, а их избили, унизили. Як паведамляе афіцыйны сайт расійскай праваслаўнай царквы, менавіта мітрапаліт Веніямін выслаў у Маскву прашэнне пра адстаўку прынцыповага епіскапа. Реакция митрополита Вениамина, к сожалению, вот она непонятна. Как человек, который декларирует себя отцом всех верующих там, Беларуси, может находиться под таким влиянием, что ли, государства. Я не знаю. Поэтому, мне кажется, здесь возникла очень серьезная внутрицерковная проблема. Архіепіскап Гарадзенскі Артемій кіраваў працай з моладзю ў беларускай праваслаўнай царкве. Як універсітэцкі выкладчык выхаваў пакаленне тэолагаў. Яго адстаўка можа падарваць не толькі аўтарытэт мітрапаліта Веніяміна, але і самой праваслаўнай царквы. Получается, что сейчас тем людям, которые, возможно, думают по-другому, им некуда пойти, им некому обратиться. И так наши храмы очень сильно опустели с августа. И не по причине ковида. А сейчас, как мне кажется, все будет еще хуже. Пасля жніўня пад рэпрэсіямі апынуліся як праваслаўныя, гэтак і каталіцкія святары. У верасні за ўдзел у мірных акцыях пратэсту пратэіерэй Уладзімір Драбышэўскі спачатку атрымаў 10 сотняў адміністратыўнага арышту. Пасля на волю не выйшаў. Яго асудзілі яшчэ на 15 сотняў. У лістападзе грэка-каталіцкі святар Віталь Быстроў атрымаў 10 сотняў. Ксёндз Вячаслаў Барок правёў у турме 10 сотняў за тое, што паказаў на ютубе работу дызайнера Владзіміра Цэслера са свастыкай і дзяржаўнай сімволікай Беларусі. Ціск на царкву стаў тэндэнцыяй. Для мяне больш
дзіўна, калі так можна сказаць, тое, што гэта адбылося толькі цяпер, відаць, гэта не так проста было ажыццявіць. Тым не менш, ўсё да гэтага ішло. Акурат з арцыбіскупам Кандрусевічам удалося разобраться, брыдка кажучы, разобраться ўжо у другой палове 2020 года, у выпадку архіепіскапа Артемія толькі цяпер. Каталіцкі архіепіскап Тадеуш Кандрусевич сышоў у адстаўку ў студзені 2021 года. 4 месяцы ўлады забаранялі яму ўязджаць у краіну пасля таго, як у жніўні ён скрытыкаваў дзеянні АМАПу. Іерарх, які сышоў на пенсію, захаваў тытул ганаровага мітрапаліта Менска-Магілёўскага. У Менск выслаў ужо былога гарадзенскага архіепіскапа і сінод РПЦ. Надзея Бельская, Александр Папко, Белсад. Ні дня без затрымання нелегальных мігрантаў. На беларуска-літоўскай мяжы склалася цяжкая сітуацыя. Памежныя службы краіны-суседкі не спраўляюцца, і літоўскія ўлады разглядаюць магчымасць выкарыстання ўзброеных сілаў. За мінулыя сотні літоўскія памежнікі затрымалі яшчэ 6 нелегальных мігрантаў. Падрабязней Алесь Баразенка. Больш за 80 асобаў затрыманыя. За першыя 5 месяцаў 2021 года уехаць у Літву спрабавала больш нелегальных мігрантаў, чымся за 3 папярэднія гады разам узятыя. Літоўскія памежнікі заяўляюць, што іхныя беларускія калегі адмаўляюцца супрацоўнічаць. Падобная сітуацыя фіксуецца і на беларуска-польскай мяжы. На дзень 6 чэрвеня перадухілілі амаль 100 спробаў незаконнага мінання мяжы. У 4 разы болей, чым за аналагічны перыяд мінулага года. Па ўсім узнакам бачна, што гэта мэтанакіраваная палітычная акцыя, калі ўсе праблемы, якія Беларусь магла вырашаць, она ўжо перастала вырашаць, каб штосьці дрэннае зрабіць Літве і іншым краінам Еўропы, рэпутацыю аднавіць і адбудаваць вельмі цяжка. 26 траўня, выступаючы перад дэпутатамі Палаты прадстаўнікоў, Лукашенко заявіў, што заходнім краінам цяпер самім прыйдзецца пераадольваць праблемы з нелегальнымі мігрантамі. Мы спынялі наркотыкі і мігрантаў. Зараз будзеце самі іх есці і лавіць. Падобныя заявы Лукашэнкі не засталіся без увагі літоўскага боку. За ўсходнімі межамі Літвы існуе нестабільная прастора, дзе не паважаюцца неад'емныя правы чалавека і правілы вольнага свету, дзе дыктатары, якія глядзяць баевікі, выступаюць у ролі тэрарыстаў і зганяюць пасажырскія самалёты, дзе памежная і ядравая бяспека робіцца інструментам шантажу. Адмыслоўцы зазначаюць, што пытанне супрацьдзеяння нелегальнай міграцыі сталася апошнім часам моцным інструментам палітычнага ціску. Гэты механізмы яны ўжо ўжываліся у той ці іншай меры падчас палітычнага супрацьстаяння. Я хочу нагадаць крызіс з сірыйскімі бежанцамі, які ішлі праз тэрыторыю Турэччыны, і дадаткова асобную пазіцыю Венгрыі, Румыніі, які стараліся як мага хутчэй прапусціць гэтую гульню, або не дапускаць, або прапусціць праз сябе, нават знаходзячись внутры Еўрапейскага Саюза. Беларускія ўлады неаднаразова заяўлялі, што Беларусь абараняе краіны Еўразвязу ад наплыву нелегальных мігрантаў, але можа аслабіць свае старанні ў адказ на санкцыі. Алесь Баразенка, Белсад. Гомельтранснафта спыніла перапампоўванне нафты ў Польшчу на 4 дні. Гэткі крок патлумачылі неабходнасцю рамонту беларускага адцінку нафтаправода «Дружба». Паведаміў пра гэта прадстаўнік расійскай кампаніі «Транснефть» Ігор Дзёмін. Напярэдадні паведамлялася, што «Транснефть» карэктуе графік экспарту па нафтаправодзе «Дружба», змяншаючы пампаванне нафты праз Славатчыну на фоне тэхнічных праблемаў у аднаго са спажыўцоў. Праз «Дружбу» нафта трапляе на беларускія нафтаперапрацоўчыя заводы і далей транзітам у Еўропу. Трубаправод пачынаецца ў Самарскай вобласці Расіі, ды праходзіць праз Беларусь, Украіну, Польшчу, Чэхію, Славатчыну, Нямецчыну, Венгрыю, Латвію і Літву. Кіраўніцтва хакейнай лігі чэмпіёнаў на сваім пазачарговым паседжанні анулявала уайлдкарт на ўдзел у сезоне 21-22 гадоў для менскага юнацтва. Прычына – непрадказальнасць беларускага боку, важны фактар і абмежаванне паветраных зносінаў з Беларуссю. Конечно же, самую важную роль сыграла посадка самолета. Как бы нам не хотелось, чтобы в Европе любили белорусов, но они в первую очередь думают о безопасности собственных граждан и, конечно же, об издержках на полеты.
Юнацтва ўпершыню згуляла ў гэтых спаборніцтвах 5 гадоў таму. І з 3 выступаў двойчы даходзіла да плэй-офф. Рада Лігі чэмпіёнаў падзякавала юнацтву за супрацу і ўпершыню ўключыла ў спіс удзельнікаў турніру Данецкі Донбас. 2021 мог быць годам Івана Луцкевіча. Сёння спаўняецца 140 гадоў з дня нараджэння аднаго з заснавальнікаў сучаснай беларускай дзяржаўнасці ды 100 гадоў з адкрыцця Віленскага беларускага музею Івана Луцкевіча. Прызначэнне выбітнага дзеяча для беларушчыны і ушанаванне ягонай памяці Вольга Старасціна. Ушанавалі памяць бацькі беларускай незалежнасці Івана Луцкевіча на могілках росы віленскія беларусы. Іван Луцкевіч вельмі важны зараз для беларусаў з пункту гледжання станаўлення нашай беларускасці. Адзін з волатаў адраджэння, без якога не адбылося б незалежнай Беларусі. Постаць Івана Луцкевіча для гісторыі нашай краіны вызначальная, але разам з тым надалей таямнічая. До сённяшняга дня няма асобнага выдання, кніжкі. Наогул ён застаецца ў цені свайго брата. А вызначальна таму, што дзякуючы ягонай руплівасці, калекцыя, якая дала пачатак музею, фактычна з'явілася на палітычны рынок беларускі нацыянальны рух. Іван Луцкевіч стаяў ля вытокаў незалежнасці БНР і стварыў першую палітычную партыю Беларусі. Шлях да незалежнасці нашай краіны ён бачыў не толькі ў рэалізацыі палітычных крокаў, а перадусім у асветніцтве і адукацыі беларусаў, захаванні нашай багатай спадчыны. Ён быў адным з заснавальнікаў газеты «Наша Ніва», аўтарам працаў па гісторыі і мастацтве Беларусі. На базе ягонай калекцыі са слуцкімі паясамі ды старажытнымі рукапісамі паўстаў беларускі музей у Вільні. Луцкевіч арганізоўваў беларускія школы. Ён разумеў, што адукацыя чалавека гэта вельмі важная для будучай краіны. Людзі адукаваныя. Падтрымліваў таленты, так? Хто ведае, як там было бы з Купалам, калі б не Іван Луцкевіч, так? Можа, гэта быў бы класікам якой-небудзь іншай літаратуры, а не беларускай. Луцкевіч пайшоў жыцця заўчасна, у 38 гадоў. Ён хварэў на сухоты. Все беларускія адраджэнцы гэта менавіта той стрыжань, вакол якога фарміруецца сучасная беларуская нацыя. Яны даюць моц, яны даюць нам упэўненасць у тое, што іх справа не дарэмная, не марная, што мы годна будзем працягваць сваё змаганне за свабодную незалежную Беларусь. Іван Луцкевіч інтэлігент і разам з тым змагар. Менавіта ён на адной з мінскіх фабрык даў гудок, які стаў сігналам да ўсеагульнай стачкі пратэсту. Вольга Старасціна, Белсат. Больш навінаў чытайце ў нашым тэлеграм-канале і на старонцы Белсату. Апроч таго, можна інсталяваць наш дадатак, які немагчыма заблакаваць. З вамі была Анастасія Русецкая. До сустрэчы.